сочтите это за какую-то наглость, я хочу публично попросить вас, чтобы новые системы вооружения и прежде всего Орешника были размещены на территории Беларуси. Гэта другі візіт Владимира Путина у Беларусь гэтым годам. Каб 2 разы кіраўнік России прыязджаў у Беларусь, прычым гэта не звязана з нейкімі самітамі, якія праводзяцца тут у Менску, гэта даволі рэдкая сітуацыя. Першы раз ён быў у траўні, і гэта была дэманстрацыя лаяльнасці саюзніку пасля таго, як Путін уступіў на пасаду прэзідэнта чарговым разам, бо ў сакавіку былі чарговыя выбары Пуціна. А вось цяпер другі раз ён прыехаў на паседжанне вышэйшага дзяржсавета саюзнай дзяржавы. Такая канструкцыя ёсць у саюзнай дзяржаве. Паводле статуту у гэтым дзяржсавеце ўдзельнічаюць усё вышэйшае кіраўніцтва Беларусі і Расіі. Таму у Менск прыехаў не толькі Путін, а і прэм'ер-міністр і кіраўніца Савета Федэрацыі Валентина Матвіенка. Не прыехаў толькі кіраўнік Дзярждумы, захварэў. Ну і гэтае правядзенне ў Мінску гэтага паседжання было прымеркаванае да юбілея, да 25-годдзя стварэння саюзнай дзяржавы. Магчыма, што гэтае урачыстае пампезнае мерапрыемства было б нейкім такім рытуальным актам, на які звяртала б увагу толькі прапаганда і мала цікавіла грамадства, калі б не пытанні ваеннай бяспекі, якія былі галоўнымі цэнтральнымі падчас гэтых перамоваў. Была падпісана ваенная канцэпцыя саюзнай дзяржавы, і была падпісана дамова аб гарантыях бяспекі. Што тычыцца другого дакумента, то гаворка хутчэй за ўсё ідзе пра тое, што Расія ўнесла змены ў сваю ваенную дактрыну, паводле якой цяпер Расія можа прымяняць ядзерную зброю, калі адбудзецца напад, вайсковы напад на саюзніка Расіі і Беларусь. Але, мусіць, цэнтральным момантам гэтых перамоваў і іх вынікаў стала прынятае нібыта рашэнне аб тым, што ў Беларусі будзе размешчаная новая расійская ракета «Орешник». Что касается возможности размещения такого, прямо скажем, грозного оружия, как «Орешник», на территории Беларуси. Поскольку мы сегодня подписали договор о гарантиях безопасности с применением всех имеющихся сил и средств, то считаю размещение таких комплексов, как «Орешник», на территории Республики Беларусь возможным. По ацэнках экспертаў, гэта ракета сярэдняй далёкасці, і яна будзе размешчана па просьбе Александра Лукашэнкі ў другой палове 2025 году. Навошта гэта патрэбна Расіі, цалкам зразумела. Расія павышае стаўкі, Расія хоча ўмацаваць свае пазіцыі і дзейнічаць з пазіцыі сілы напярэдадні мяркуемых перамоваў па заключэнні міру ва ўкраіне, у вайне ва ўкраіне. І другая задача – гэта ўмацаваць свае пазіцыі ў Беларусі, гэта інтэграваць цалкам Беларусь у ваенную палітыку Расіі, падключыць, інтэграваць Беларусь у геапалітычны канфлікт Расіі з Захадам, і таму вось з тэрыторыі Беларусі пужаць НАТО, пужаць Еўропу, пужаць суседзяў Беларусі. Вот гэтым «Орешникам», ну, гэта якраз тое, што цяпер патрэбна Маскве. Не да канца зразумела, навошта гэта патрэбна Александру Лукашэнку. Ён мусіць лічыць, што гэта умацоўвае палітычную вагу Беларусі, а значыць і яго вагу у адносінах з краінамі Захаду. Чым больш зброі, тым лепш. Тут і ядерная зброя расійская, тут і вось гэты ракетны комплекс новы,
Але праблема ў тым, што гэта ўсё ж такі расійская зброя. І менавіта Расія будзе прымаць рашэнні пра яе прымяненне і ядзернай зброі, і гэтага арэшніка. А Беларусь трапляе ва ўсё большую залежнасць ад Расіі. І статус расійскага васала толькі ўзмацніцца у вонкавых суб'ектаў Беларусі. І гэта вельмі моцна, скажам так, абцяжарвае магчымасць нейкай размарозкі адносін Беларусі з заходнімі краінамі, з НАТО, з краінамі Еўразвязу, Злучанымі Штатамі Амерыкі. Беларусь можа стаць мішэнню ў некім ваенным канфлікце. То бок Беларусь апынулася і аказваецца на пярэднім фронце геапалітычнага супрацьстаяння Расіі з Захадам. Наколькі гэта патрэбна беларускаму грамадству, беларускаму народу, мне падаецца пытанне рытарычнае, хутчэй за ўсё не патрэбна. І калі б нават правесці нейкія лагічныя пытанні, нейкі рэферэндум, то, на мой погляд, большасць насельніцтва прагаласавала супраць. Але чамусьці гэта патрэбна Лукашэнку? Ці тут другі варыянт ёсць? Магчыма, у Лукашэнку ніхто і не пытае цяпер ужо, што ён у такой залежнасці, што яму дыктуюць рашэнні з Масквы. І гэта не самая лепшая пазіцыя для Лукашэнкі напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў. Бо цяпер на ім можна вешаць некі такі ярлык палітыка, які павялічвае небяспеку, ваенную небяспеку для краіны. І ў гэтым вялікая трагедыя Беларусі.